Складана уявіць Гомель без архітэктурных помнікаў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, будынкаў, якія і сёння ствараюць мастацкі вобраз гораду. Бадай што вызначальныя сярод іх былыя банкі, шпіталі, офісы ды жылыя дамы, спраектаваныя ў розных стылях архітэктарам Станиславом Шабуневским. Шабуневский в этом году юбиляр, 150 лет ему исполняется, и к этому событию мы приурочили выставку, которая состоит из фото, документов, предметов и рассказывает об этом человеке и о творческой личности. Першым рэалізаваным праектам Станислава Шабуневскага ў Гомлі стаў будынак мужчынскай класічнай гімназіі, у якім цяпер размяшчаецца адзін з карпусоў Беларускага дзяржаўнага універсітэту транспарту. Архітэктар меў уплыў у горадзе, уваходзіў у склад гарадской управы. На замову княгіні Ірыны Паскевіч праектаваў водаправод і будынак земскай бальніцы, якія яна падарыла гораду. Дзякуючы ягонай творчасці, горад, які не меў статуса губернскага горада, ён па маштабу забудовы, па яе якасці, ён раптоўна выйшаў на губернскі маштаб. Лёс архітэктара быў непросты. У 1931 годзе яго абвінавацілі ва ўдзеле ў контррэвалюцыйным руху і асудзілі на 10 гадоў пазбаўлення волі. Памёр Станіслав Шабуневскі ў ссылцы ў 1937. І толькі ў 89 годзе яго рэабілітавалі. Памяць жа пра стваральніка вобліку Гомля не ўшанаваная ў горадзе. Гомельскае грамадства гатова ахвяраваць грошы на усталяванне помніка такому выбітнаму дзеячу. Адзінае, што гэты помнік ён павінен быць упрыгожваннем горада. Гэта павінен быць сапраўды прыгожы, альтэрнатыўны, крэатыўны помнік, які увасабляе творчую асобу архітэктара, а не проста, як зараз ёсць праект, калонна з галавой. Пакуль жа ў горадзе, воблік якога стварыў архітэктар, няма ні вуліцы імя Шабуневскага, ні нават шыльдаў на будынках ім спраектаваных. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.